Прывітанне, дарагі дружа! Ну што, ты ўжо трошкі засумаваў ці не? Гатовы сёння зноў вучыцца, спазнаваць новае, пачуць розныя цікавыя гісторыі? Ты гатовы рабіць новае заданне? Калі так, то калі ласка сёння, калі раптам ты галодны, спыні гэтае відэо і схадзі што-небудзь з'еш. Чаму? Бо сёння мы будзем размаўляць пра такую прафесію, пра якую нельга гаварыць на галодны страўнік. Трэба, каб абавязкова у жываце нешта бурчала. Так што, калі ты зараз ужо ўзяў з сабой нейкую ежу, канапку ці, можа, яблык на перакус, тады давай з табой будзем пачынаць наш урок. А пачнем мы яго з таго, што я задам табе пытанне. Для чаго чалавек есць? Як ты думаеш? Не быць галодным? Каб жыць? Каб рухацца? Так, у гэтым ва ўсім ёсць праўда. Для таго, каб чалавек мог хадзіць, дзеці бегаць, скакаць, дыхаць, смяяцца і працаваць, ды ўвогуле, каб жыць, чалавек мусіць прымаць ежу. Без ежы чалавек можа жыць хіба што дзён 30-40, але пры гэтым вельмі моцна схуднее, будзе слабым і будзе вельмі павольным. А ўвогуле за сваё жыццё кожны чалавек з'ядае прыкладна 50 тонн прадукту. Што гэта за лічба? Гэта прыкладна цэлы грузавы вагон. Добрага такога цягніка. Вось і ты можаш з'есці цэлы такі грузавы вагон. Праўда, не зараз, а на працягу свайго жыцця. У цябе ўсё наперадзе. Але наша ежа, якую мы спажываем, яна не аднолькава карысная для нас. Ёсць рэчы, которые дапамагаюць нам набірацца сіл, энергіі. Ёсць рэчы, которые дапамагаюць нашым мышцам быць моцныя, косткам трывалыя. Ёсць рэчы, якія дапамагаюць нам быць здаровымі, лёгка сябе адчуваць, перамагаць хваробы. А ёсць проста прыемныя і часам нават не зусім карысныя. Давай разглядзім вось гэту піраміду. Тут ляжаць розныя прадукты, ты ўжо заўважыў, так? Больш за ўсё прадуктаў займае вось гэта зялёная цаглінка. Паглядзі, што там ляжыць. Хлеб, зярняткі, каша. Гэта тыя прадукты, якія складаюцца з зерня, зернавыя. І хлеб тут не проста хлеб, а хлеб зернавы. Такія прадукты дапамагаюць нашаму арганізму атрымліваць сілы, каб рухацца, энергію, каб думаць, а таксама правільныя рэчывы для таго, каб наша страваванне было добрым. Наступны, паглядзі, этап. Гэта гародніна і садавіна. Гэта рэчы, которые утрымліваюць у сябе вялікую колькасць вітамінаў, якія даюць нам здароўе, і таксама карысных іншых рэчываў. Паглядзі, як шмат мусіць быць в нашым харчаванні гародніны і садавіны. Нашмат больш, чым мяса і малака, якое ідзе вось тут, на аранжавай прыступцы. Скажы, а ты што больш любіш? Малако ці капусту, напрыклад? Гародніна – гэта вельмі важныя прадукты, але спажываць яе таксама трэба правільна, ў правільны час, добра падрыхтаваным. А вось малочныя прадукты і мясныя прадукты, таксама рыба, яйкі, яны дапамагаюць добра працаваць нашым мышцам, для таго, каб яны былі пругкія, трывалыя і мы маглі добра рухацца. А таксама рыба і малочныя прадукты дапамагаюць добра трымаць нашыя косткі, каб там было дастаткова кальцыя, который робіць іх цвёрдымі. Ну і бачыш, на самай версе зусім невялічкі трохвугольнік займаюць розныя тлушчы і салодасці, асабліва калі гэта мучныя і салодкія рэчы адначасова.
гэта не вельмі карысныя прадукты, але дзеля асалоды часам іх можна прымаць. Акрамя таго, варта ведаць, што чалавек мусіць выпіваць не менш за 5 шклянак вады на працягу дня і одну маленькую чайную лыжку солі. Так. Без солі наш арганізм таксама не зможа добра існаваць. Вось колькі мы з табой даведаліся сёння. Мы даведаліся пра тое, што чалавек мусіць харчавацца і мусіць гэта рабіць як? Правільна, канешне, ён мусіць рабіць гэта з розумам, бо цела чалавека гэта вялікае дабраславенне. Наша здароўе, нашыя сілы гэта дабраславенне, якія маем мы ад нашага Господа, і мы мусім гэтым карыстацца вельмі ашчадна і удумліва, не траціць нашы сілы, не траціць наша здароўе дарма. Ну што, давай тады зараз з табой праверым, як ты засвоіў, якія прадукты з тых, якіх ты зараз бачыш на экране, карысныя, а якія могуць быць нават шкоднымі. Давай шкодныя закрэслім, а карысныя абвядзем у кружок. Бяры свою асадку ці аловак, што ў цябе ёсць побач. Я бяру сябе. Марозіва мне трапілась. Яно, канешне, вельмі смачнае. І часам летам яго так хочацца, і трошкі можна пакаштаваць марозіва. Але яно вельмі салодкае і утрымлівае адначасова тлушчы. Таму такіх рэчываў шмат есці не варта. А вось морквачку можна есці шмат. Дарэчы, калі будзеш есці моркву сырую, лепш есці яе з дадаваннем нейкіх тлушчоў, алею, смятаны, напрыклад. Тады яе рэчывы карысныя будуць лепш ужывацца тваім арганізмам. Бублік. Бублік ідзе туды, дзе і марозіва. Часам можна, але ввогуле гэта рэчыва, якое не карыснае. Цыбулька, багатая вітамінчыкамі. Гарбуз. А гэта што? Гамбургер. Любіш гамбургеры з Макдональдса? Ці толькі ты, якія мама прыгатавала? У любым выпадку, такая ежа, яна не вельмі карысная і часта есці нельга. Давай мы закрэслім. А вось брокколі абвядзем. Часта дзеці не любяць брокколі. Я не разумею, чаму. Мне здаецца, гэта вельмі смачная ежа. Галоўнае правільна прыгатаваць. Сыр і яйкі мы абвядзем. Гэта все добра. Цытрына альбо лімон таксама карыснае. Мяса, курыца. Не вельмі шмат, ты памятаеш, але варта есці разам з гароднінай. Так, скушаем горошек. А вось хот-дог, як і гамбургер. Давай мы пакуль закрэслім. Гэта ежа не вельмі карысная. Пакінем яе на часовую асалоду. Арэхі. Вот гэта абвядзем. Карысна. Перчык таксама даволі карысны. Рыба. Вельмі карысная рэч. Калі ласка, еш рыбы часцей, бо яна утрымлівае такія элементы, которые мы не можам атрымаць з іншых прадуктаў. Так, садавіна, напрыклад, апельсінка. І тут яшчэ мы знайшлі одну пірожанку. Ну што, у нас нешта яшчэ засталося. Што гэта за скрыначка? Там нешта напісана. Ты не ведаеш? Гэта малако. Малако мы будзем ужываць, яно вельмі карыснае, але ужываць яго трэба таксама абмежавана. Не больш за 2 стакана цэльнага малака на дзень. Ну што, ты добра справіўся. Мы вызначылі з табой, што карыснае, а што не карыснае. Давай рухацца далей. Ну што, давай будзем рухацца з табой далей. Зараз самае галоўнае пытанне. Мы разабралі з прадуктамі, з чаго можна гатаваць, што можна есць. А цяпер самае галоўнае пытанне нашага сённяшняга урока. Хто гэта ўсё прыгатуе? Мама, бабуля
А може бути кухар у рэстаране? Кухар – гэта цудоўная прафесія. Чалавек, які працуе з прадуктамі, мусіць быць вельмі разумным, ведаць усё пра правільнае харчаванне, пра спалучэнне смакаў, пра правільнае прыгатаванне прадуктаў. Таму быць кухарам – гэта даволі складаная і рэдкая праца. Хорошыя і вядомыя кухары вучацца вельмі доўга, шукаюць розныя сакрэты, даведваюцца рэцэпты, прыдумляюць нешта сваё. Гэта таксама вельмі творчая прафесія. Звычайна ўсіх кухараў малююць з вялікім жыватом, нібыта яны шмат ядуць. Але насамрэч далёка не ўсе кухары тоўстыя. Большасці няма часу нават прысесці, не то што есці. Бо яны вельмі занятыя, яны імкнуцца зрабіць табе смачную ежу. А ты паглядзі на літару К, якую мы сёння праходзім. Літара К, з яе пачынаецца слова кухар. Паглядзі, у яе ёсць две нагі і нібыта рука, на якой афіцыант нясе паднос. І там стаіць талерка са смачным супам. Вось наш кухар. Тут у яго вочки, бачыш? Две нагі і рука. Ён падае табе смачную страву. Літарка К – кухар. Калі мы разабраліся з карыснымі ці некарыснымі прадуктамі і ежай, давай цяпер падумаем, а што ж патрэбна кухару, каб добра працаваць? Паглядзі, вось стаіць кухар, ён нешта рэжа і гатуе. Давай выберем яму тыя рэчы, якія яму патрэбны для добрай працы, а не патрэбныя закрэслім. Пашлі. Патэльня. Так, патэльня кухару патрэбна. Патэльні бываюць розныя, бываюць чугунныя, алюмініевыя, з тэфлонавым пакрыццём альбо керамічным. Але ў любым выпадку патэльня мае доўгую ручку, на ёй можна смажыць, тушыць, пражыць. А гэта што? Гэта пліта з духоўкай. Пліта можа быць газавая, можа быць электрычная альбо індукцыйная, а таксама духоўка альбо духавая шафа. Месца, дзе можна выпякаць пірагі і рабіць розныя запечаныя стравы. А гэта што такое? Гэта рушнік, абавязковая рэч, якую мусіць мець кухар, каб выціраць рукі альбо каб падаваць прыгожа страву да стала. Дошка. Яшчэ некаторыя яе называюць дэнак. Гэта дошка, на якой кухар рэжа прадукты. Мерная шклянка. Таксама вельмі неабходная рэч. Вельмі часта на мернай шклянцы можна знайсці рысачкі, якія азначаюць, колькі прадукту змяшчае гэтая шклянка. Напрыклад, калі кухару трэба наліць роўна 100 мл малака. Ён налівае малака да рысачкі, дзе напісана 100. Цудоўна. А гэта што? Букет. Патрэбны ён нашаму кухару? Давай закрэслім. Канешне, часам букет дае нам добры настрой, але для прыгатавання ежы ён не патрэбны. Дакладна так жа, як і туфлі на абцасах. А вось сыр забярэм. Гэта добрая рэч, з которой можна прыгатаваць шматлікія смачныя стравы. Забярэм туды ж каўбасу. Можа быць, такая каўбаса не вельмі карысная, але калі ты хочаш прыгатаваць хуткую канапку, падыдзе. Каструля альбо рондаль. Забіраем. Ніткі. Збольшага кухару ніткі не патрэбны. А вось чарпак альбо апалонік кухару патрэбны абавязкова. Лапатка для ежы.
якой кухар можа пераварочваць, напрыклад, блінцы альбо нешта іншае, калі смажыць на патэльні. І вось тут ляжыць бохан хлеба. Бохан хлеба таксама патрэбны якраз разам з сырынкам і каўбаскай, каб прыгатаваць смачную канапку. Скажы, а ты ўмееш сам гатаваць? Што ты можаш сам прыгатаваць? Можа быць, зрабіць яешню, альбо заварыць кашу, альбо зрабіць зранку канапку, ці насыпаць у талерку трошкі хрупак і заліць іх малаком. Ты можаш прыгатаваць сабе такі сняданак і парадаваць маму, каб яна зранку адпачыла. Паспрабуй навучыцца. Табе невялікае хатняе заданне. Навучыся прыгатаваць сабе адзін сняданак. Ну што, мы разабралі з тым, што патрэбна кухару. Давай тады разбярэмся далей, што ж ён гатуе, якія стравы. Тое, што мы ядзім з глыбокіх талерках лыжкай, можа называцца суп, альбо поліўка, альбо бульон. І гэта ўсё першыя стравы. Першымі яны называюцца, таму што звычайна іх падаюць на пачатку. Акрамя таго, першыя стравы можа быць халаднік, альбо вось такая гушча наліваная. Боршч – гэта суп з буракамі. Шчаўе – суп, які змяшчае свежае шчаўе. А вось суп, у якім ёсць капуста, па-беларуску называецца проста капуста. Ён можа быць з кіслай капусты, можа быць са свежай капусты, але проста капуста. Давай з табой зараз паспрабуем вырашыць, з чаго зварыць суп, а з чаго варыцца кампот. Вазьмі, калі ласка, раздрукowачку, падрыхтуй асадку ці аловак і давай правядзем. Вінаград пойдзе ў суп ці ў кампот? У кампот, канешне, кампот у нас вось тут у чырвоным вялікім рондалі альбо каструлі. А вось капусту, я думаю, варта ўсё ж такі пакласці ў суп. Суп у нас будзе вось у гэтай белай каструлі. Што яшчэ пойдзе ў суп? Морква, добра. Цыбуля, добра. Бульбачка падыдзе. Бурак пойдзе. А што ж тады пойдзе ў кампот? Слівы, груша, яблык і апельсін альбо мандарын. Ты заўважыў? Мы з табой паклалі гародніну ў суп, а садавіну ў кампот. Гэта сапраўды правільнае і слушнае рашэнне. Давай тады пойдзем далей. З першымі стравамі мы разабрались. Далей кухар на стол падае другія стравы, асноўныя альбо мясныя. Ты бачыш, напрыклад, каўбасы, свініну запячоную ў гаршочку. Гэта можа быць цэлая качка, паглядзі, абкладзеная прыгожай гароднінай садавінай. Сала, мясныя стравы. Але да любой мясной стравы трэба падаць гарнір. Гарнір – гэта страва з гародніны альбо крупаў. Мы зараз з табой паспрабуем падлічыць, колькі гародніны нам трэба, каб прыгатаваць добры, смачны і тлусты гарнір. І так, колькі ў нас агуркоў? Лічы. Ой.
Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Бяры аловак і закрэслі непатрэбныя лічбы, закрэслівай непатрэбныя, пакідаючы толькі патрэбную. Колькі перчыкаў? Падлічыў? 8. Мяне таксама. Астатнія замалёўваем, закрэсліваем, каб не было нават бачна. Колькі гарбузоў? Можаш сказаць, не лічачы, проста вочкамі? Цяжка яшчэ, тады давай лічыць. 4. Абводзім, астатнія закрэсліваем. Колькі памідорак? 7. Абводзім, астатнія закрэсліваем. Я думаю, тебе добра атрымаецца падлічыць самому. Я тебе трошки пачакаю. Ну што, калі ты гатовы, давай будзем рухацца далей. Усё добра падлічылі. Менавіта з гэтых прадуктаў можна гатаваць гарнір да мясных блюд. Гарнір – гэта другія стравы, якія падаюцца побач з мяснымі. Ну, напрыклад, калі асноўнае блюдо – гэта мачанка з мясам, грыбамі, то гарнір да яе будзе бліны. Альбо, напрыклад, другая страва цалкам, якая адначасова з'яўляецца і гарнірам, і мясным блюдам, як калдуны. Гэта такія дранікі, у якіх унутры мяса. Скажи, ты любіш дранікі? А якія больш, з мясам ці без мяса? У маёй сям'і дранікі любяць адныя з мясам, а другія больш любяць без мяса з вялікай колькасці смятаны. Я не магу сказаць, што дранікі – гэта вельмі карысная страва, але час ад часу мы яе гатуем. Якія яшчэ могуць быць другія стравы? Ну, напрыклад, верашчака. Гэта якраз такі дранікі з каўбаскамі, яйкам, запечанымі проста цалкам на патэльні. Альбо, напрыклад, кіяшы. Гэта такая страва, калі мы бярэм малады пачатак кукурузы, намазваем яго маслам, пасыпаем соллю і ямо. Такія нацыянальныя беларускія стравы. Мы сказалі, што другія стравы альбо гарніры таксама утрымліваюць вялікую колькасць гародніны. Давай зараз з табой дапаможам кухарам, вось хлопчыку і дзяўчынкі, дайсці да гародніны, знайсці шлях, каб яны змаглі прыгатаваць смачны гарнір. Пабеглі. Так, ты ў сябе, я ў сябе. Так, я зайшла ў тупік, ты рухайся акуратна сам, каб у тупік не зайсці. Так, направо шляху няма, значыць, ідзем налево. Тут хіба што таксама, вось тут налево ідзем тады. Так, я ўжо бачу, вось наш шлях. Ці атрымалася ў цябе? Правёў? Цудоўна! Мы з табой правялі нашых кухараў, якія змогуць прыгатаваць смачны гарнір, у іх атрымаецца другая страва – мяса і гарнір. Ну, а што мы едмо ў самым канцы? Мы выкарыстоўваем напоі, спажываем напоі з рознай садавіны. Гэта можа быць кампот, альбо кісель, такі загушчаны кампот з ягад, так? А вось бярозавы сок можна назваць проста бярозавік. Яшчэ можна ўжываць квас, колуць, нейкі іншы напоі. Такія напоі звычайна утрымліваюць шмат цукру, і піць іх варта патрошкі, а лепш
запіваць ежу смачнай гарбатай, якая запарана з розных зёлак, альбо піць ваду. Не забывай, што ваду варта піць да ежы, дзесьці за паўгадзіны, альбо ўжо пасля, калі пройдзе нейкі час. Ну што, а зараз давай з табой паспрабуем самі стаць кухарамі. Для гэтага нам патрэбныя выразаныя дэталі ежы. Вось такія ёсць у цябе? Падрыхтуй, калі ласка. Канешне, канапка гэта не самая карысная рэч, але ты паглядзі на нашу канапку. З чаго мы яе будзем рабіць? Тут ёсць зернавы хлеб, яйка, цыбуля, ліст капусты альбо салаты, сыр, памідорка. І мы зараз з табой паспрабуем скласці канапку. Я буду паступова дадаваць інгрэдыенты, а ты паўтарай. Ітак, першае мы возьмем хлеб. Пасля пакладзем на яго, напрыклад, яйка. Зверху давай пакладзем памідорку. Вось так. Альбо ліст салаты таксама падыдзе. Не забудзем пра сыр. Ну і ў канцы накрыем всё гэта яшчэ адным кавалкам хлеба. Канапка, якой хлеб знаходзіцца і знізу, і зверху, можна называць сэндвіч. Такое ангельскае слово, якое беларусы таксама запазычылі, і можна ім карыстацца. Дарэчы, канапку можна называць таксама бутэрброд, лусцік, альбо вось такім цудоўным словам сэндвіч. Я бачу, што ў цябе ўсё добра атрымліваецца. Давай тады паспрабуем скласці яшчэ адну канапку. Тут ужо інгрэдыенты раскладзены ў іншай паслядоўнасці. Разбяры, калі ласка, сваю і паспрабуй зрабіць яшчэ адну. Спачатку хлеб, салата, памідорка, сыр, яйка і хлеб. Атрымалася? Выдатна, давай наступную. Тут ужо будзе з цыбулькай. Так, складай хуценька са всіх сваіх частачак. Разбірай мінулую і складай гэту. І яшчэ адна. Бачыш, які ты спрытны кухар? Можаш сёння сказаць маме, што ты навучыўся гатаваць цудоўныя канапкі. І заўтра яна можа табе не гатаваць сняданак альбо перакус, та толькі даць прадукты, і ты ўсё зробіш сам. Станеш сапраўдным кухарам. Ну а на гэтым сённяшні урок падыходзіць да заканчэння. Я рада, што ў цябе сёння ўсё атрымалася. Ты зрабіў цудоўныя канапкі. Мы з табой даведаліся пра карысную ежу і некарысную. Даведаліся пра тое, што патрэбна кухару для таго, каб гатаваць ежу. Калі ласка, не забудзь навучыцца гатаваць сняданак самому. Можаш выкарыстаць хрупкі, зварыць кашу альбо скласці бутэрброд. Ну а мы і я з табой буду развітвацца да наступнай сустрэчы. Пакуль!